Вітаю, шановныя сябры. На пачатку хацеў бы ўсім падзякаваць за лайкі, за каментары, за пытанні, якія вы задавалі па тых ці іншых гістарычных тэмах, якія мы абмяркоўвалі, пра якія размаўлялі, ці па кнігах, якія мы разам прачытвалі вось за гэты перыяд. Хачу таксама сказаць, што у адну з найбліжэйшых нашых сустрэчаў я паспрабую адказаць на некаторыя тыя пытанні, якія былі ў каментарах, так што прашу набрацца цярплівасці, такой трошкі падрыхтуемся, і сапраўды вось будзе спецыяльны выпуск для таго, каб агучыць тыя пытанні, якія былі зададзены вось за даволі ўжо працяглы перыяд, ну і адказаць на іх, паспрабаваць прынамсі адказаць на іх, ну ці прынамсі на некаторыя з іх, так ці інакш. Сёння наша гутарка будзе прысвечана кнізе «Абеліск» аўтарства Васіля Быкава. Гэта аповесць, якую Васіль Владзімірович напісаў у 1970 годзе і якая сапраўды прынесла яму такую значную славу. Ну, напрыклад, ён атрымаў дзяржаўную прэмію ў 1974 годзе, роўна 50 год таму, а роўна 100 гадоў таму ён нарадзіўся. Вось менавіта 19 чэрвеня 1924 году нарадзіўся Васіль Быкаў. У гэты час мы адзначаем ягонае стагоддзе. Таму вось сёння пагаворым пра «Абеліск». Гэта аповесць, я хачу сказаць, што мне асабіста яна вельмі падабаецца, яна для мяне вельмі блізкая. У тым сэнсе, што калі яе прачытваеш сёння, ў сённяшнім дні, то разумееш, наколькі такі выразны хрысціянскі бэкграунд, выразны хрысціянскі падмурак у асэнсаванні тых ваенных падзеяў, якія апісаны вось у гэтай аповесці. Безумоўна, яна пісалася у тыя часы, калі святкаваўся 100-гадовы юбілей Леніна, і гэта быў час, які называецца ў нашай гісторыі эпоха застою. Таму, канешне, вось на асаблівасці тэматычныя аповесці гэта, безумоўна, наклала свой адбітак. Ну і з іншага боку і крытыка на той момант яна не магла ўспрыняць гэту аповесць як тую, што мае выразны хрысціянскі падмурак, нават, можа быць, біблійны падмурак. Пра ўсё па парадку. Калі хто-небудзь яшчэ не прачытаў да гэтага часу, то ёсць вялікая магчымасць яе прачытаць, таму што ёсць у электронным выглядзе, ёсць таксама шматлікія яе выданні. Упершыню «Абеліск» быў надрукаваны ў 1971 годзе у 9-м нумары часопіса «Маладосць». У першым нумары за 72 год гэта аповесць была апублікавана у часопісе «Новый мир» у Маскве. І такім чынам вось на працягу даволі кароткага перыяду, канец 71-го, пачатак 72-го году, з гэтай аповесцю маглі пазнаёміцца чытачы не толькі ў Беларусі, але і на абшарах усяго Савецкага Саюзу. Ну, адразу з'явіліся такія крытычныя заўвагі. Разам з тым, трэба сказаць, што для многіх тагачасных пісьменнікаў, для многіх тагачасных літаратуразнаўцаў гэта выклікала вялікую такую зацікаўленасць, і Быкаў быў зноў жа ў цэнтры ўвагі. Як я ўжо казаў, у 1973 годзе была прынята пастанова пра прысуджэнне яму дзяржаўнай прэміі СССР за аповесці «Абеліск» і «Дажыць да світання». Вось гэтыя дзве аповесці, яны былі напісаныя вельмі блізка па часе, і была прысуджана вось гэта дзяржаўная прэмія. У той момант вось такая даволі высокая ўзнагарода ў Савецкім Саюзе. Вельмі цікавы момант, калі Быкава да гэтага часу яго крытыкавалі, асабліва вось за аповесць «Мёртвым не баліць», то праз пэўны перыяд, праз даволі такі невялікі перыяд, гэта было 5-7 гадоў, яго пачынаюць так ці інакш ушаноўваць. Пытанне, што змянілася, ці змяніўся Быкаў, ці змянілася ягоная творчасць, як тэматычна, так і ідэйна. Мы можам адназначна сказаць, што Быкаў заставаўся верным сабе. Трошкі паговорым пра змест, што гэта за аповесць, у чым яе вартаснасць ёсць, якія падзеі яна апісвае, што яна кажа да розуму і сэрца чытача. Як я ўжо казаў, гэта аповесць, яна трошкі так
выбіваецца з шэрагу быкаўскіх твораў з аднаго боку, а з іншага боку яна з'яўляецца цалкам у рэчышчы. Прысвечана лёсу настаўніка, сельскага настаўніка, які працаваў у вёсцы Сяльцо, як сам Быкаў пісаў на Гарадзеншчыне. Яго звалі Алесь Іванович Мароз. І вось лёс гэтага настаўніка апісаны пачынаючы з 1939 до 1942 году, калі ён загінуў. Пачынаецца аповесць таго, што вось аўтар, апавядальнік, ён атрымлівае інфармацыю пра смерць аднаго вясковага настаўніка, якраз вось з гэтай вёскі Сяльцо, Паўла Івановича Міклашевіча. А з гэтым Паўлам Івановичам ён калісьці сустракаўся, і вось Павел Міклашевіч прасіў апавядальніка, ад імя якога мы чуем увесь выклад гісторыі пра Мароза. Вось ён просіць гэтага апавядальніка разблытаць адну заблытаную справу часоў вайны. І апавядальнік ён кажа, што добра, я прыеду да вас у школу, чакайце, я ў вельмі хуткім часе буду у вас. А атрымліваецца так, што ён думаў, ну, прыедзе летам. Але летам былі вось гэта хатнія клопаты і гэтак далей, выезды ў адпачынак. Пасля ён перанёс гэта на зіму. Зімой адбываліся таксама прыкладна такія ж варыянты адказу, чаму ён не можа паехаць у Сяльцо да Міклашевіча. І так ён дачакаўся да таго моманту, калі Міклашевіч памёр. Ну, Міклашевіч, ён быў паранены ў час вайны, і яго здароўе ад гэтага было падарвана. Таму ён доўгі час лякаваўся, урэшце рэшт сэрца яго не вытрымала, ён заўчасна памірае. Апавядальнік нават спазніўся на само пахаванне, ён ужо прыехаў толькі на памінкі. І вось на гэтых памінках адбываецца, ну, фактычна такая скандальная сітуацыя. Там прысутнічаюць настаўнікі мясцовыя. Рэй вядзе загадчык раяна па прозвішчы Ксяндзоў. І вось гэта Ксяндзоў пачынае сваю прамову казаць, успамінаючы Міклашевіча. Ён кажа, што вось калі там адбываюцца такія вялікія поспехі ў адукацыі, у культуры, у навуцы, у гаспадарцы Савецкага Саюза і гэтак далей. І вось адзін з тых прысутных, ён кажа, ну, так даволі груба яго спыняе, раптоўна яго спыняе, кажа, прычым тут поспехі? Мы пахавалі чалавека. Далей разгортваецца паміж імі вось эта дыскусія. Той, хто перапыніў Ксяндзова, ён, як выявілася, сам быў настаўнікам, нават загадчыкам райана. У вайну ён партызаніў, і завуць гэта героя Цімох Цітавіч Ткачук. Вось Цімох Цітавіч, ён задае пытанне Ксяндзову, а чаму вы не ўзгадалі пра Мароза? Таму што, кажучы пра Міклашевіча, што гэта быў годны чалавек, што гэта быў чалавек з вялікай літары, мы павінны таксама адзначыць і настаўніка. Настаўніка, які уклаў у сэрца, у розум Міклашевіча тыя ідэі, якія той у сваю чаргу пранёс на працягу усяго жыцця. Ксяндзоў у гэты момант адказвае, што не трэба сюды прыплятаць Мароза, Міклашевіч гэта іншае, а Мароз гэта іншае. І вось апавядальнік, які нічога не ведае пра гэту гісторыю, чытач пакуль што нічога не ведае пра эту гісторыю, ён разумее, што наспявае такі скандал. Віной гэтаму скандалу з'яўляецца якраз постаць Мароза. Вось Мароза, які тут калісьці быў настаўнікам, і з якім непасрэдна звязана лёс таго настаўніка, які нядаўна памёр, Паўла Міклашевіча. Што адбываецца далей? Далей вось апавядальнік разам з Ткачуком яны вяртаюцца ў горад. Гэта 20 кіlometrаў ад Сяльца, і яны ўжо спазніліся на ўсе аўтобусы. Таму пэўны час яны ідуць пешшу. І вось падчас гэтай вандроўкі іхнай вымушанай Ткачук распавядае гісторыю Мароза. Выявілася, што Мароз, ён сам быў з Магілёўшчыны, аднак у 1939 годзе ён прыехаў у заходнюю Беларусь, там, дзе была ўсталявана савецкая ўлада, і ён арганізаваў вось гэтую школу. Да Ткачука, які ў той момант узначальваў раённы аддзел адукацыі, прыйшла скарга на Мароза. А скарга у тым, што ён не прытрымліваецца праграмаў, а вучыць неяк па-свойму. Ткачук паехаў у Сяльцо, каб асабіста пазнаёміцца з гэтым настаўнікам. Школа была ў маёнтку пана Габруся. Адразу мы можам сабе ўявіць, што вось заходняя Беларусь, маёнтак, і там вось адбываюцца дзіцячыя заняткі. Настаўніцкая была ў флігелі, а самі заняткі праводзіліся ў шляхецкім маёнтку, што яшчэ больш так надае каларыту вось гэтай гісторыі. Заспеў Мароза
за такім заняткам, як пілаванне і нарыхтоўка дроваў. Выявілася, што была буря, яна паваліла старое дрэва, і вось настаўнік разам з вучнямі яны пілуюць гэтыя бярвенні ад гэтага старога дрэва, сякуць іх і складваюць на зіму. Ну, адразу Ткачук адзначыў, што выдатная ідэя, каб не прасіць пазней дроваў у раёне, яны ўжо самі клапоцяцца пра зіму і нарыхтоўваюць гэтыя дровы. Гэта быў кастрычнік 1939 году. Пазней, пры бліжэйшым знаёмстве, адбываецца шэраг такіх вельмі важных дыялогаў паміж імі. Дыялогі яны палягаюць у чым? У спосабе ўспрымання Марозам сваёй місіі як настаўніка. Ён сапраўды некаторых праграмных пастулатаў, некаторых наркаматаўскіх правілаў, як піша Быкаў, ён не прытрымліваўся. Але ён вучыў іх вельмі важным аспектам, сутнасць якіх у тым, каб яны былі людзьмі. Сутнасць у тым, каб прабудзіць чалавечую годнасць. Ён кажа, што самая вялікая праблема ў тым, што чалавек не бачыць сэнсу ў навучанні, не бачыць сэнсу ўвогуле ў навуцы, у тым, каб нешта спазнаваць, калі ён не адчувае сябе чалавекам, калі ён не мае годнасці, калі ён не паважае сам сябе. І вось у гэтым сэнсе Мароз ён абуджаў іхную годнасць праз літаратуру. Апавядальнік, з вуснаў якога мы чуем вось гэту гісторыю Мароза, ён кажа, што сапраўды вельмі важны аспект. Гэта тое, наколькі настаўнік ён задае вось прыклады жыцця, менавіта жыцця, якое з'яўляецца значна больш складаным, чым тыя прадметы, якія выкладаюцца ў школе. Ткачук у размове з апавядальнікам ён таксама пацвярджае гэтую думку, і ён кажа, вось возьмем мы прадметнікаў. Кажа, вось настаўніца матэматыкі, яна заўсёды засяроджвае ўвагу, напрыклад, на біноме Ньютона. І яна кажа, што няма нічога важнейшага за гэты біном. Мовазнаўца засяроджвае ўвагу на здольнасці вучняў вылучаць дзеепрыслоўныя звароты і ставіць правільна коскі. Аднак і біном Ньютона і правільная пастаноўка косак яны не заўсёды прыдаюцца ў жыцці. Але вось навука быць чалавекам, яна ў жыцці вельмі патрэбна. І тут Мароз ён спасылаецца на Льва Толстога. Ён кажа, што ці можна лічыць чалавека, які не чытаў Толстога, адукаваным? Ці можна ўвогуле стаць чалавекам, калі ты не знаёмы з літаратурай, з найлепшымі яе узорамі? Але што тут важнае? Аднойчы вось Мароз захварэў, і 10 месяц ён не мог выкладаць. Ён ляжаў у сваім пакоі, была пнеўманія, каля яго топіліся дзеці. І вось гэты Ткачук зноў прыехаў з мястэчка і заспеў іх за такім заняткам. Мароз чытаў сваім вучням «Вайну і мір». Яны проста старонка за старонкай перачытвалі, паколькі кніжка была толькі адна. Там цікавы такі момант, што ім удалося пранікнуць у бібліятэку іншага панскага маёнтка, і там сярод польскіх і французскіх кнігаў знайшлі таксама выданне Толстога, такое вельмі добрае выданне «Вайны і міра». Дык вось, ён чытае ім у голас «Вайну і мір», якраз Ткачук прыязджае і слухае гэтыя чытанні. І пазней у размове з Марозам ён сутыкаецца з такім ягоным падыходам. Ён кажа, што самы прынцыповы момант, каб дзеці, каб вучні, яны ведалі сам тэкст. Таму што нас прывучылі да таго, што мы чытаем толькі крытыку. Мы добра ведаем, напрыклад, там хібы, якія памылкі былі, якія там у Толстога ці Дастаеўскага. Аднак часам мы незнаёмыя з іхнымі тэкстамі, з тымі іхнымі ідэямі, якія былі выкладзеныя ў саміх творах. І далей ён кажа вельмі цікавую рэч. Вучням не трэба адразу навязваць нейкую думку. Там добра ці кепска, напрыклад, апісаны тыя ці іншыя падзеі, ці тыя ці іншыя ідэі ў рамане «Вайна і мір». Важна, каб яны самі гэта прачыталі і самі далі ацэнку. І кажа, што чулая душа, яна, безумоўна, здолее адрозніць зерня ад мяккіны. І тут ужо такая прамая алюзія з Бібліяй, што Бог, ён аддзяляе зерня ад кукаля. І такіх
вось алюзіяў яны будуць яшчэ сустракацца на старонках гэтай аповесці. І вось ён такім чынам прывучае вучняў самастойна думаць, самастойна аналізаваць. Яны таксама вывучаюць беларускую літаратуру, вывучаюць творчасць Купалы, яны вывучаюць лепшыя ўзоры сусветнай літаратуры. І гэта прывучае іх да такога асэнсавання сябе ў гэтым свеце як важнай яго часткі, важнай часткі супольнасці, важнай часткі грамадства. Далей мы знаёмімся з такой думкай самога Ткачука. Ён кажа, вось цяпер дзеянне адбываецца аповесці прыкладна ў 60-е гады, сярэдзіне 60-х гадоў 20-го стагоддзя. Ён кажа, вось цяпер у чым праблема асноўная школьнай адукацыі. Адна з праблемаў, што абсалютная большасць выкладчыкаў гэта жанчыны. Ён кажа, што ёсць выдатныя выкладчыкі жанчыны, але вельмі важны момант, каб і мужчыны былі ў школе. Таму што, як Быкаў піша, што мужчына толькі часам прашмыгне ў школе. А сапраўды у жанчынаў ёсць свае дзеці, ёсць свае клопаты, але толькі мужчына можа цалкам аддацца сваёй працы, а вучні разумеюць толькі той прыклад, калі настаўнік цалкам пасвячаецца і пасвячае сваё жыццё працы з імі, калі ён дае уласны асабісты прыклад. І тут мы бачым таксама такі вельмі важны быкаўскі пастулат пра тое, што навучанне яно, канешне, добра, калі настаўнік дзеліцца нейкімі ведамі, добра, калі ён выконвае праграму, добра, калі вучні ягоныя пішуць там кантрольныя і гэтак далей. Але яшчэ лепш, калі ён дае асабісты прыклад. Ён вуснамі аднаго са сваіх герояў кажа, што Мароз ён не ставіў сабе за мэту падрыхтаваць шмат выдатнікаў ці падрыхтаваць шмат зубрылак, але ён ставіў сабе за мэту, каб з вучняў выраслі людзі, каб яны былі людскасць, вось гэта значыць грамадзянскасць, гэта значыць уласная годнасць і гэтак далей. Надыходзіць вайна, Беларусь апынулася пад фашыстоўскай акупацыяй, прыходзяць немцы і адбываецца вельмі цікавы момант. Сам Мароз ён не спыняе, можа на некаторы толькі час, але пасля узнаўляе навучальны працэс. Канешне, школу ўжо выгналі з гэтай маёнтка панскага, там была паліцыя нямецкая, але ён аднавіў школьныя заняткі ў звычайнай вясковай хаце і зноў збірае да сябе вучняў і там навучаецца. Вось гэты Ткачук, Цімох Цітавіч, які быў загадчыкам раяна і з вуснаў якога мы чуем гісторыю пра Мароза, ён ідзе ў партызаны. І ў партызанах даведваецца, што Мароз ён працягвае школьнае навучанне. Ён кажа, як можна пры немцах там навучаць дзяцей? І ён вырашае асабіста сустрэцца з Марозам і задаць яму вось гэткае пытанне, што выклікала яго абурэнне, што выклікала непаразуменне. Вось сустрэўшыся з Марозам, ён даведваецца, што сапраўды Мароз ён аднавіў гэтыя заняткі, але аднавіў гэтыя заняткі, таму што не хоча кідаць сваіх дзяцей. І ён лічыць, што павінен далей быць разам з імі, наколькі гэта будзе магчыма. Што дзеці для яго гэта не ёсць толькі нейкі эпізод у ягоным жыцці, што вось тыя вучні ягоныя гэта ёсць усё ягонае жыццё. Таксама ён кажа, што вось у яго ёсць прыймач, ён можа слухаць звесткі з вялікай зямлі, ён слухае Саўінфармбюро і там як ідуць падзеі на фронце, і ён можа перадаваць гэта ў партызанскі атрад. І асабліва падчас бітвы пад Масквой вось гэтыя звесткі пра ход падзеяў яны карысталіся найвялікшай папулярнасцю. Ён апісвае, што вось гэтую інфармацыю мы кожны дзень бегалі з рызыкай для жыцця, бегалі да Мароза, таму што ён выпісваў гэтыя звесткі там патаемна уключаючы гэты прыймач. Аднак, безумоўна, гэтай школай хутка зацікавілася паліцыя. Паліцаі яны былі набраныя з гэтай вёскі, яны пайшлі служыць гітлераўцам і зацікавіліся, а што ж гэта адбываецца у Мароза. Там былі вобшукі, так прыглядаліся, сачылі за ім. І вось пасля таго, як паліцаі пачалі ціснуць на настаўніка, вучні вырашылі ім адпомсціць. Яны падпілавалі апоры моста, там, дзе звычайна ездзілі нямецкія машыны, вось дзе гэты адзін з галоўных паліцаяў па мянушцы Каін, ён прыязджаў да сваіх бацькоў на хутар, і вось гэта машына, яна абрынулася з гэтага моста і бортам задушыла аднаго немца. Адразу ж было ўшчанта следства і гэтых хлопцаў арыштавалі. А цікавы момант, што Алесь
Мароз ён не ведаў пра гэту задумку, ён мог здагадвацца, што яны нешта задумваюць, але не ведаў дакладна. Таксама ледзьве не арыштавалі самога настаўніка, таму што па яго ўжо прыйшлі, але яго папярэдзілі і ён уцёк да партызанаў. І вось немцы абвяшчаюць, што калі прыйдзе настаўнік да іх, калі ён сам здасца, то яны адпусцяць вучняў. І паўстае такая дылема, што ж рабіць. Мароз разумее, і Ткачук разумее, з якім ён сутыкаецца, і там камандзір партызанскай атраду, што нічога не будзе, што яны нікога не адпусцяць, што нельга верыць акупанту. Але Мароз вырашае ісці лапы ворагаў і прыняць смерць разам з вучнямі. Сапраўды гэтага ў атрадзе ніхто не разумее, як, дарэчы, не разумелі і тыя, хто пазней чытаў аповесць, як гэта такім чынам, гэта ж самагубства фактычна. Ён вяртаецца, вось прыходзяць у вёску, яго таксама садзяць да іх жа, іх жорстка катуюць і пазней іх павесілі. Такім чынам, вось гэта гісторыя Мароза, яна сведчыць пра тое, што настаўнік выбраў лёс быць са сваімі вучнямі да канца. Але пасля вайны пра яго напісалі, што ён здаўся ў палон. А калі ён здаўся ў палон, фактычна быў выкраслены з гераічнай кнігі, з гераічнага летапісу апісанняў подзвігу ў вайне. І вось гэты настаўнік Павел Міклашевіч, на пахаванне якога спазніўся апавядальнік у гэтай аповесці, вось Павел Міклашевіч выжыў, дзякуючы таму, што пры дапамозе Мароза ён пабег падчас іхнага этапавання з вёскі ў мястэчка, там, дзе іх павесілі. І хоць паліцаі і прастрэлілі яму грудзі, аднак палічылі мёртвым, ён выжыў. І ён усё сваё жыццё прысвяціў таму, каб аднавіць добрую памяць пра свайго настаўніка. І ўрэшце рэшт ён дабіваецца, што вось на гэтым абеліску, там, дзе ёсць 6 прозвішчаў, яшчэ і зверху алейнай фарбай напісана прозвішча Мароза, Мароз А.І. І вось такі сімвал, што аповесць яна называецца абеліск. І вельмі цікавы момант, вось апошнія гадзіны ўжо перад тым, як вучняў і разам з імі настаўніка павядуць на страту, пра што разважае Мароз разам са сваімі вучнямі. Вельмі такія біблійныя разважанні і, можа быць, нават такі біблійны сюжэт. Каб не быць галаслоўным, я зараз трошкі вам зачытаю невялічкі ўрывак з гэтай аповесці. І ён ім нічога не сказаў пра сябе, маецца на ўвазе. Мароз ён не сказаў сваім вучням, як ён патрапіў у гэты пастарунак, толькі падбадзёрваў. Сам стараўся вясёлым быць, наколькі, вядома, гэта яму удавалася. Казаў, што жыццё чалавечае надта несувымернае з вечнасцю. І што ці 15 гадоў, ці 60, усё не болей, чымсьці імгненне ў вечнасці часу. І яшчэ казаў, што тысячы людзей, хоць бы ў тым жа сяльцы, нарадзіліся і адышлі ў нябыт за вякі. І ніхто іх не ведае, не памятае, а вось іх будуць памятаць. І ўжо ў тым іхняя ўзнагарода, найвялікшая з усіх магчымых у свеце ўзнагарод. Мусіць, гэта тады ўсё ж мала іх суцяшала. Але тое, што з імі быў іхны настаўнік, іх незаўсёдны Алесь Іванович, вядома, аблягчала незайздросны іх лёс. Хоць, пэўна, яны б тады шмат далі, каб ён уратаваўся. Яны то яго шанавалі як Бога. Тут адразу ідзе такі аповед аўтара пра тое, што Алесь Іванович, ён казаў сваім вучням пра вечнасць. Таму што гэта былі падлеткі. Самаму малодшаму з іх было 14 гадоў, самаму старэйшаму 18 гадоў. Гэта былі падлеткі, яны вельмі мала пражылі. І яны вельмі мала што бачылі ў гэтым жыцці. Ён казаў, што это такое ў параўнанні з вечнасцю. Самому Марозу там каля 30 гадоў было, ён таксама быў даволі малады чалавек. Таксама завяршае вось аповед, яны шанавалі яго як Бога. І сапраўды прыходзіць адразу такая алюзія з Ісусам Христом. Ісус Христос, ён таксама, яго вучні называлі настаўнік. І ён з імі быў усюды, ён іх навучаў, і ён іх навучаў жыццю. І цікавы момант, што таксама, калі мы паглядзім, што жыццёвы шлях Ісуса Христа, ён быў дзесьці 33 гады. І вось 3 гады апошняе свайго жыцця ён быў разам са сваімі вучнямі. І ён з гэтымі вучнямі быў да самага канца. Таксама, калі мы паглядзім, што каля 30 гадоў вось Алесю Марозу,
І ён таксама вучыў гэтых вучняў з сельца, ён дзесьці каля 3 гадоў, значыць, з 1939 па 1942 год. І вось у апошні момант ён ім дае апошняе такое падбадзёрванне, кажучы пра вечнасць і пра памяць, пра тое, што іхны прыклад, іхная барацьба яна недарэмная, гэта ўсё не загіне, і ў гэтым іх можа быць найвялікшая ўзнагарода. З аповесці Быкова так яно і сталася. І самы цікавы момант яшчэ таксама далей адбываецца вось з гэтымі вучнямі і з настаўнікам. Быкаў піша: а тых 6 Мароза і ягоных вучняў давялі да мястэчка і пратрымалі яшчэ дзён 5. Скатавалі ўсіх, не пазнаць. У нядзелю якраз на Вялікдзень вешалі. І вось гэта кара іхная адбываецца ў нядзелю на Вялікдзень, калі святкуецца Воскресенне Ісуса Хрыста. Але перад гэтым таксама быў Вялікі чацвер, Вялікая пятніца, калі святкавалася крыжовая ахвяра. На тэлефонным слупе ля пошты прымацавалі перакладзіну. Тоўсты такі брус, атрымалася нешта накшталт крыжа. І вось зноў жа тут узнікае такі вобраз крыжа, і Быкаў пра гэта выразна піша. І далей ён падводзіць такую рысу, што сапраўды вось гэта укрыжаванне фактычна, яно і з'яўляецца адказам на пытанне, меў рацыю Мароз ці не меў рацыю таго, што пайшоў на эшафот разам са сваімі вучнямі. Што гэта ёсць такі вось хрысціянскі абавязак. Настаўнік і вучні яны неразлучныя, і яны выбіраюць адзін лёс, таму што ў іх адныя каштоўнасці. Можа быць, гэта такі не зусім такі класічны вось біблійны сюжэт, але ён вельмі і вельмі падобны да таго, што апісана ў Евангеллях. І зноў жа нагадаю, гэта было напісана ў 1970 годзе. Калі вярнуцца да пачатку гэтай аповесці, Ткачук, ён таксама вельмі важны момант кажа, ён прамаўляе пра тое, які ён сэнс бачыць у жыцці Мароза і які ён сэнс бачыць у смерці Мароза. Ён кажа свайму суразмоўцу, што смерць браця, яна таксама свой сэнс мае. Смерць гэта можа найважнейшы доказ. Смерць гэта неабвержны аргумент. Гэтым ён як бы так падкрэслівае, што сапраўды у жыцці чалавека таксама важны момант мае і смерць. Якім чынам чалавек пражыў, гэтак жа ён і памірае. Вось сустрэўшы вось гэтую смерць на эшафоце разам са сваімі вучнямі, настаўнік Алесь Мароз ён давёў слушнасць тых каштоўнасцяў, якімі ён жыў увесь гэты час. У нейкім сэнсе ён ганарыцца тымі вучнямі, што яны абралі шлях такога супраціву, яны не ўпакорыліся акупанту. Ён зразумеў, што ягоныя заняткі не прайшлі дарэмна. І зноў жа вуснамі сваіх герояў Быкаў кажа, што такія прыклады яны не прападаюць дарэмна. Праз 5, праз 10 год, праз 20 год, але яны прарастаюць. І зноў жа вось гэты вобраз біблійнага сейбіта, што зерне кінутае ў глебу, яно прарастае. І зерне кінутае ў глебу душа у чалавечых, яно таксама прарастае, яно робіць людзей лепшымі. І вось сапраўды, калі мы паглядзім на тое, як успрымала крытыка ў 70-е гады гэту аповесць, то адзін з крытыкаў ён так і піша, што дае загаловак нарысу пра аповесць «Абеліск» «Узыходжанне на Галгофу». Мы не ведаем унутраных перажыванняў Алеся Мароза, мы не ведаем, пра што ён думаў, мы толькі бачым ягоныя ўчынкі. Мы бачым, як ён вучыў, мы бачым, як ён працаваў з дзецьмі. Мы бачым, што фактычна ўвесь час ён быў з гэтымі дзеткамі, якія былі яму яшчэ недаўна чужымі. І мы бачым, што адбывалася гэта збліжэнне. І мы бачым таксама, як і дзеці, яны вучні, яны шануюць свайго настаўніка. Ёсць таксама такія моманты антырэлігійныя. Быкаў піша, што ён там пасварыўся з ксяндзом мясцовым, што ён казаў, што дзеці не хадзіце ў касцёл. Калі была напісана гэта аповесць, ёсць даніна гэтаму часу з аднаго боку. А з іншага боку, мы бачым, што Быкаў ён піша, што
настаўнікі гэта у вёсцы ёсць аснова для стварэння народу. І што мы, беларусы, як нацыя, паўсталі дзякуючы сельскім настаўнікам, сельскім беларускім настаўнікам. Сапраўды тут Быкаў не адыходзіць ад гістарычнай праўды. Пасля Першай сусветнай вайны, калі ўтварылася вялікая маса беларускіх школаў, менавіта сельскія настаўнікі, яны склалі аснову беларускага нацыянальнага руху, дзякуючы якім і адраджалася Беларусь, беларусы як нацыя, як народ. Менавіта настаўнікі неслі вось гэта святло у меншыя, малодшыя пакаленні, святло навукі скрозь хмары цёмныя. І вось сама гэта аповесць, яна прысвечана таксама сельскаму настаўніку з Мядзельшчыны Міколу Пашкевічу. Пра Міколу Пашкевіча мы мала што ведаем толькі тое, што ён быў руплівец беларушчыны і чалавек, які вельмі любіў літаратуру. Ёсць у эпіграфе, што прысвечана М. Пашкевічу. Вось гэта Мікола Пашкевіч з'яўляўся такім прыкладам, прататыпам. І для часоў вайны сапраўды вельмі важны момант гэта тое, што калі чалавек ён прысвячае сваё жыццё, каб уратаваць іншых. Ён не ўратаваў гэтых хлопцаў, ён не ўратаваў іх фізічна, але ён вельмі дапамог ім апошнія хвіліны. І мы таксама ведаем прыклад такога ахвярнага служэння, мы ведаем пра тыя прыклады, якія былі і ў нашай гісторыі. Так, напрыклад, вось пастар Станіслаў Нядзвецкі, які ў 42-м годзе, будучы ў вілейскай турме, калі немцы бралі закладнікаў, ён сказаў, што вось вазьміце мяне за іншага чалавека шматдзетнага. І ён загінуў, і сёння мы нават не ведаем, дзе ягоная магіла. Ён быў пастарам, прапаведнікам на Маладзечыншчыне, памёр замест іншага беларуса, у якога было шмат дзяцей. Там нават некаторыя пішуць, што там 10 дзяцей было у яго. І вось гэтыя дзеці, яны пазней выраслі, і яны сапраўды напоўніліся таксама разуменнем, што каб яны жылі, адзін чалавек памёр. І вось пастар Станіслаў Нядзвецкі, ён быў хрысціянінам, ён быў чалавекам глыбока веруючым. І на сённяшні момант мы можам сказаць, што сапраўды вось быкаўская проза, быкаўскае асэнсаванне вось лёсу чалавека ў надзвычайных, у складаных абставінах, яно, канешне, мае і хрысціянскае вымярэнне, таму што ні жыццё чалавека, ні смерць чалавека, яны не з'яўляюцца пустым гукам і пустой падзеяй. Але чаму яны не з'яўляюцца? Таму што чалавек, ён створаны на вобраз і падабенства Божага. І сам Божы сын Ісус Христос, ён памёр за чалавека, ён памёр за грэшніка, ён аддаў сваё жыццё, хоць ён не павінен быў аддаваць сваё жыццё. Ён добраахвотна узышоў на крыж, каб даць шанец грэшнікам атрымаць жыццё вечнае. І тут, канешне, яшчэ адна вось такая біблійная алюзія. І ў Евангеліі паводле Яна, ў 15 раздзеле, ў 13 вершы напісана, што няма большай любові, калі хто аддае сябе за другі свая, за сяброў сваіх. І вось гэта самае прынцыповае адрозненне, якое мае чалавек з хрысціянскімі, з высокімі маральнымі каштоўнасцямі ад тых людзей, якія жывуць іншымі каштоўнасцямі. А сутнасць гэтых каштоўнасцяў у тым, што чалавек не жыве для сябе і што шчаслівей аддаваць, чым браць. І ў аповесці Абеліскі ёсць проста такія проставыя цытаты пра тое, што самы важны момант чалавек перажывае тады, калі ён нешта аддае іншым. А калі ён усяго сябе аддае іншым, то яго жыццё напаўняецца новым сэнсам. Сэнсам, які не знікае нават з ягонай смерцю. Дзякуй за ўвагу.